Пад святочны перазвон хрэсны ход рухаўся ад Сімеонаўскага кафедральнага сабора да Свята-Афанасіўскага манастыра. Нягледзячы на ўжо сапраўды восеньскае надвор'е, больш за 8 кіламетраў пераадольваліся хутка. Дапамагала шчырая малітва, кажуць вернікі. Это святость, это ради нашего Афанасия Брестского, чтобы наш город сохранял. Молился Богу за нас. Идем к великому святому Афанасию, который покровитель нашей Брестщины. Мы его очень любим и все желаем туда к нему. Крепкая вера, чтобы у всех было добро, любовь, благополучие, радость. Афанасій Брэсцкі ўсё жыццё змагаўся за веру. Ігумен не здрадзіў праваслаўю. За гэта ў 1648 годзе ён прыняў пакутніцкую смерць. Гавораць, яго закапалі жывым у зямлю. На Берасцейшчыне дзень памяці прападобна пакутніка Афанасія нават называюць другим Великоднем. Прославляя Афанасия Брестского, наверное, мысли такие, что а как бы я смог применить к себе жизнь святого? Вот тот пример, которому нас учит святой Афанасий, как бы я смог применить в своей жизни? Наверное, это самая главная мысль и самый главный вопрос, на который каждый человек даст сам ответ в глубине своего сердца. Нават непагадзь не перашкода для ўдзельнікаў хрэснага хода, бо, як кажуць вернікі, галоўныя думкі, з якімі чалавек ідзе ў храм. Анастасія Цукун, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».